Даўніна і сучаснасць пад акампанемент абрыкосавай трубы. Яны сышліся ў канцэртнай зале Верхні горад. Там прайшло этна-шоу «Магія Дудука». Эпічную праграму жыхарам сталіцы прадставіў расійскі аркестр «Імперіал Оркестра» і мультыінструменталіст Віталь Пагасян. Камерныя вечары – новы праект расійскага калектыву, што стартаваў у гэтым годзе. Праз такія праграмы аркестр імкнецца стварыць унікальную атмасферу сам-насам са слухачом. Гэтым разам акцэнтам шоу стаў дудук. Старажытны інструмент з'явіўся яшчэ да нашай эры, і адна з яго назваў азначае «душа абрыкосавага дрэва». Яе каларытнае гучанне ў нумары імправізацыі і адкрыла канцэрт. Афішу вечара дапоўнілі таксама арыгінальныя творы для дудука. Прекрасная композиция, называется «Крунг», тоже Кумитас автор. Чем она интересна? В каждом зале она звучит по-своему, потому что мы ее играем без нот. У нас пианист каждый раз играет абсолютно по-разному. Па-новаму абрыкосавая труба прагучала ў сучасных творах, якія былі прадстаўлены музычнымі тэмамі з фільмаў. Аркестр адмыслова сабраў музыку эпічных і гістарычных драм. Кожны інструментальны кінатвор калектыў апрацоўвае пад свой склад. Мы стараемся включать и ту музыку, которую знает зрители, она значима для них. И, разумеется, киноновинки. Вот буквально недавно у нас была премьера нового шоу «Cinema Medley 3», которое мы привезем в ноябре в Минск. И там был «Как приручить дракона», полноценный саундтрек, который нам присылали как раз из оригинальных нот, из Америки. Праграма «Этна-шоу» таксама ўключыла легендарныя хіты Стынга і Энігмы. Пачуць жа камерную праграму аднаго з самых маштабных сімфанічных аркестраў Расіі ў наступны раз можна будзе 25 ліпеня.